Рабіць прышчэпкі восенню ў сям'і Барыса Шчарбінка абавязковы рытуал і эфектыўны, дадае брашчанін. Ни в прошлом, ни в позапрошлом году, ни в позапрошлом году простудными не болел вообще. Ну, может быть, прививки сработали. Узаемасувязь прафілактыкі і зніжэння захворванняў відавочная, кажуць спецыялісты. Пік эпідсезону для нашага рэгіёну працягваецца са студзеня да сакавіка. Але і ён на працягу 5 гадоў не такі грозны, як раней. Мінулай зімой, да прыкладу, колькасць захварэўшых на вострыя рэспіраторныя інфекцыі і грып была мінімальнай. По сравнению с допрививочным периодом, когда прививалось там, до 5% населения, то заболеваемость гриппом она снизилась почти в 20 раз. У нас не закрываются школы в последние 4 года. Это тоже как бы большой показатель эффективности работы. У нас нет эпидемических подъемов заболеваемости, когда объявляются карантины. Вакцыны ўздзейнічаюць толькі на тыя штамы вірусу грыпу, з якімі з найбольшай верагоднасцю сутыкнецца насельніцтва ў эпідсезоне. Сёлета гэта А, А1, А3 і Б. Прышчапіцца можна вакцынамі нідэрландскай, расійскай і французскай вытворчасцяў. Спецыялісты папярэджваюць, перад працэдурай абавязкова трэба наведаць доктара. Прививку от гриппа можно делать, если накануне вы перенесли вирусную инфекцию и прошло уже больше месяца. В данный момент у вас нет повышенной температуры, нет кожной сыпи, катаральных явлений, боли в горле, насморка. Прышчэпкі вакцыны расійскай вытворчасці для людзей, якія ўваходзяць у групу рызыкі, бясплатныя. Гэта дзеці да 3 гадоў, цяжарныя жанчыны і пенсіянеры, а таксама тыя, хто па службовых абавязках кантактуе з вялікай колькасцю людзей. У меня хронические заболевания, и чтобы потом, после вдруг заболею гриппом, чтобы не было больших осложнений. Поэтому пришли я и мой муж. Усяго ў вобласці гэтай восенню плануецца прышчапіць каля 40% насельніцтва. Гэта больш за паўмільёна чалавек. Яўгенія Мароз, Аляксандр Варонін, тэлерадыёкампанія «Брэст».